22 факты коррупційных злачынстваў зарэгістраваны ў нашым раёне з пачатку года. І гэта на 16 болей, чым летась. Чарговае каардынацыйнае пасяджэнне па барацьбе са злачынствамі і карупцыяй прайшло ў Шклове. Удзел у ім прыняў намеснік пракурора Магілёўскай вобласці Сергей Парфёнаў. Падрабязнасці ў нашым наступным сюжэце. На пасяджэнні было адзначана, што за 11 месяцаў бягучага года колькасць зарэгістраваных злачынстваў на тэрыторыі раёна зменшылася і склала 276, летась 294. Амаль на 8% паменшылася і колькасць асоб, якія здзейснілі злачынствы ў стане алкагольнага ап'янення. На 25,3% тых, хто мае судзімасць. У той жа час выклікае трывогу рост гібелі людзей у дарожна-транспартных здарэннях, на пажарах, у выніку хуліганств, наўмысных забойстваў, цяжкіх цялесных пашкоджанняў. Павялічылася і колькасць злачынстваў карупцыйнай накіраванасці. Сёлета іх зарэгістравана 22, летась 6. Аддзеламі і ўпраўленнямі Шклоўскага райвыканкама, прокуратуры раёна, а таксама іншымі суб'ектамі прафілактыкі правапарушэнняў распрацаваны план мерапрыемстваў на 2019 год. Накіраваны ён на стабілізацыю крымінагеннай абстаноўкі ў раёне, супрацьдзеянне асобным відам злачынстваў, мінімізацыю іншых негатыўных фактараў.